Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, прежде всего витаю всех вас. Я рад, что я сюда и вас бачу. Понимаете, для меня это великая радость. Поважанные, сегодня мы отзначаем свято святого Якуба, апостола. Так само сегодня вспоминаем святого Христофора, покровителя водителів. І, звичайно, сьогодні, і у нас заплановано в эту неделю, можно освячать, есть такие дни освячения автотранспортных сиротиков. Мы просим, как Пан Бог про заступництво святого Христофора благословил усім водителям, баранил их от незгодов, от несчастьев подчас их подорожжаў, и водителей, и пассажиров, усіх сродкаў руху. Это вельмі важно. А так само пешаходам даў розум, калі пераходзіць дарогу, каб зразумелі, што машину остановить цяжэй, чым самому остановиться. Вось гэта вельмі важно, каб мы помнілі, што пешаму лягчэй остановиться, а машину цяжэй остановить. То есть, каб один одного не подвергали, кажуць, небяспецы. В сённяшні дзень рух Маргарытка моліцца за ксяндза Дмітрія Іванова ў чарговую гадавіну святарства. Просім для яго ўсіх патрэбных Божых ласкаў і апекі Багародзіцы, моцы духа і цела, Божага святла і радасці на святарскім шляху. В молитвах верных попросім таксама Божага благословлення на выздараўленне для Галіны Даманеўскай, спадзявання на волю Божу, цярплівасці, мудрасці, пакорнаслівасці для Кацярыны і Валерія ў складанай сітуацыі. Прасілі памаліцца. А хто ёсць з гэтага? Кажыцеся. Вітаю. Хорошо. Вельмі очень приятно, очень приятно. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, чинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наша. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Божа, Владару небесный, Божа, Ойча Всемогутный, Пане, Сыне Одинородный, Езу Христе, Пане Божа, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядишь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивышейший, Езу Христе, с Духом Святым, у хвале Бога Отца. Амен. Молимся, Усемогутный вечный Боже, святый Якуб первым из апостолов пролил свою кровь за Евангелие. Нехай его мужное вызнание умацуе Твой костел, а Яго опека заўсёды нам спадарожнічае праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына,
які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Сідайте. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, мы маем скарб у глиняных посудинах, каб велич моцы была Божая, а не походила ад нас. Усяляк уціскаюць нас, але мы не прыгнечаныя. Мы ў разгубленасці, але не паддаёмся роспачы. Нас пераследуюць, але мы не пакінутыя. Знішчаюць нас, але мы не гінем. Заўсёды носім у целе кананне Езуса, каб і жыццё Езуса аб'явілася ў целе нашым. Бо мы, жывыя, няспынна ідём на смерць дзеля Езуса, каб і жыццё Езуса аб'явілася ў нашым смяротным целе. Так што смерць дзейнічае ў нас, а жыццё ў вас. Маючы той самы дух веры, як напісана: «Я паверыў, таму гаварыў». І мы верым, таму і кажам, ведаючы, што той, хто ўваскрасіў Пана Езуса, і нас уваскрасіць разам з Езусам і паставіць перад сабою разам з вамі. Бо ўсё дзеля вас, каб памнажэнне ласкі ў многіх выклікала шчодрую падзяку дзеля Божай славы. Гэта Слова Божае. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе з радасцю. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе з радасцю. Калі Пан перамяніў лёс Сіёну, мы былі быццам у сне. Вусны нашыя тады былі поўныя смеху, а язык спяваў з радасці. Хто ў слязах сеяў, з радасцю. Тады гаварылі між народамі, вялікія рэчы ўчыніў Пан для іх. Вялікія рэчы ўчыніў Пан для нас, і мы ўзрадаваліся. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе. Змяні наш лёс, о Пане, як патокі на поўдзень. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе з радасцю. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе з радасцю. Хто ідзе і плача, несучы насенне, каб сеяць, вернецца з радасцю, несучы снапа свае. Хто ў слязах сеяў, жаць будзе з радасцю. Алелуя, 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 алелуя. Я выбраў вас са свету, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў, кажа Пан. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Macieja. У той час подошла до Езуса маці сынов Забыдея со своими сынами и поклонилася, каб попросить Его об нечем. И он же сказал ей,
чаго ты хочаш? Яна адказала: скажы, каб гэтыя два сыны мае селі ў тваім валадарстве, адзін праваруч, а другі леваруч цябе. Езус сказаў ёй у адказ: не ведаеце, аб чым просіце? Ці можаце піць келіх, які я павінен піць? Яны кажуць яму: можам. І кажа ім: келіх мой будзеце піць, але не я даю дазвол сесці праваруч ці леваруч мяне. Бо гэта прызначана для тых, каму падрыхтаваў Айцец мой. Калі пачулі 10 вучняў, яны абурыліся на двух братоў. А Езус паклікаў іх і сказаў: вы ведаеце, што кіраўнікі народаў пануюць над імі, і вяльможы маюць уладу над імі. Няхай не так будзе сярод вас. Але хто хацеў бы стаць сярод вас вялікім, няхай будзе слугою вашым, а хто хацеў бы стаць першым, няхай будзе нявольнікам вашым. Бо і Сын чалавечы прыйшоў не для таго, каб яму служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё дзеля адкуплення многіх. Гэта слова Пана. Прадставім добраму Богу нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён усюды адважна абараняў веру ў Хрыста. Цябе просім. Молімся за святароў і місіянераў, каб яны адважна і ахвярна працавалі дзеля евангелізацыі свету. Цябе просім. Молімся за ксяндза Дзмітрыя ў чарговую гадавіну святарства. Просім для яго ўсіх патрэбных Божых ласкаў і апекі Багародзіцы, моцы духа і цела, Божага святла і радасці на святарскім шляху. Цябе просім. Просім Божага благаслаўлення на выздараўленне для Галіны Даманеўскай, спадзяванне на волю Божую, цярплівасці, мудрасці, пакорлівасці для Кацярыны і Валерыя у складанай сітуацыі. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы нястомна імкнуліся да дасканаласці хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы, якія мы ўзносім да Цябе праз заступніцтва святога Якуба, і ўчыні, каб мы, ажыўленыя надзеі вечнага жыцця, жылі на зямлі ў веры і любові. Праз Хрыста, Пана нашага. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру твою. Милосердний Боже, очисти нас, прозбавчую муку Твоего Сына. Ученикам мы могли скласти милую Тебе ахвяру у свята апостола Якуба, якому Ту першому з апостолов дав пить з келиха,
Христовага цярпення праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. Угору серці. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо Ты, спрадвечны пастыр, не пакідаеш сваю аўчарню, але праз святых апосталаў няспынна атуляеш яе апекай, каб кіравалі ёй тыя людзі, якім Ты, як намеснікам Твайго Сына, даручыў пастырскую ўладу. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы: Святы, Святый, святый, Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твое, Госанна на вышине, благословленный тот, кто приходит в имя Пана. сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо пра Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю мукаю Духа Святога, моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выданы. Христе, Сыну Бога жывого, змілуйся надо мною». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Христе, Сыну Бога, милуйся. Это вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсці, чакаючага другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Якубам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі і ўсім духавенствам,
і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбу гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых, братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста нашага Пана, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарить Его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Супокой с тобою и с Духом Твоим супокой с тобой. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим Його, досягнути життя вічного. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, каб ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздоровлена душа. Тело Христа нехай захавае мяне на жыццё вечнае. Амен.
Всемогутный Боже, у свято апостола Якуба мы с радостью приняли на святейший сакрамент. Покорно Тебе просим, праз Яго заступництво май ласку заўсёды приходить до нам, на допомогу праз Христа Пана нашего. Амен. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай Його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душаў снують по свете. Амен. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог, усемогутный Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Фабияне.